Цябе моцы не хопіць. Яшчэ як хопіць! Усе ведаюць Топу як самага моцнага ў Калыханцы. Ой, Топа, у цябе гузік адваліўся. Ой, што? Дзе? А! Галоўнае, Топачка, розум, я цябе перахітрыў. Як? Мой гузік на месцы? Вядома, але ты кардоначку выпусціў, таму я перамог, я герой. Ты хітрун і вялікі хвалько. Давай яшчэ раз перагуляем. І не падумаў, я перамог, і ўсё. Цёма герой дня. Герой я і самы моцны. Добры вечар, сябры. Прывітанне, феечка. Феечка, скажыце, што Цёма вялікі хвалько, і ён ніякі не герой. І што Топа зусім не пераможца. Так, я нічога не разумею. Растлумачце, што да чаго. Цёма, бярыся за кардонку. Пакажам, з-за чаго ў нас спрэчка. Ось. Я герой. Я герой, Феечка, пераможца. дапамажыце. Стоп, стоп, стоп. Мне ўсё зразумела. Ну, і хто герой? Ніхто. Як? Хіба за такое называюць героямі? А чаму не? А герой ніколі не выхваляецца. Але ж пра героя ўсе павінны чуць і ведаць. Правільна, я ў цябе выйграў і таму буду моцна-моцна крычаць аб гэтым. Гэта я буду крычаць: я герой, Я герой, я герой. Ой, зусім вы яшчэ нічога не ведаеце, сябры мае. Мы ўсё ведаем і чакаем адказу, хто з нас герой. Героем не ты сам сябе называеш, а ўсе вакол лічаць. Значыць, вы, феечка, якраз і павінны вызначыць, хто з нас сапраўдны герой. Вы ж вакол нас, дакладней, побач з намі. А вы робіце добрыя справы, дапамагаеце слабым, не спрачаецеся. Цёма, а я табе дапамагаў. Гэта яшчэ я. А калі мы кардонку дзялілі, гэта была такая гульня. Гэта мы з табой так гулялі? Менавіта так? О, хітракі які, ты наадварот мне гуляць не даў. А, Цёмачка, а мне здаецца, што герой не ты О, і не я. ой, і мне так здаецца. Вы вялікія малайцы, што самі да такой высновы прыйшлі. Феечка, але сапраўдным героям узнагароды даюць медалі. Правільна, даюць. І іх атрымліваюць толькі вельмі смелыя і адважныя. Тыя, хто не баіцца вышыні і цемры. І хто не баіцца слабаму дапамагчы і з бяды вызваліць. А хіба маленькім даюць медалі герояў? Я бачу толькі старэнькіх дзядулек і бабулек з медалямі. Ты бачыў ветэранаў вайны. Яны зараз вельмі сталыя людзі. Але калі былі маладымі, яны сваю радзіму ад ворага абаранялі. І за гэта ім далі ўзнагароды. Менавіта так. І ў свята перамогі мы не толькі віншуем герояў вайны, але і ўспамінаем іх баявыя подзвігі. Ой, а я нават уявіць не магу. Хіба дзецям не страшна было падчас вайны? Ой, вельмі страшна, але яны падтрымлівалі сваіх братоў, сясцёр, матуль. А што падчас той далёкай вайны рабілі дзеці? Працавалі побач з дарослымі, на заводах, у полі і нават на фронце дапамагалі. А гулялі яны калі? Не да гульняў было тады. Ой, дзеці, пэўна, сумавалі без гульняў, але марылі аб перамоге. І ўсё рабілі, каб яна хутчэй надышла. Ой, як жа цудоўна, што ў нас мірна. І мы можам не сумаваць і гуляць. А каб мы мірна жылі, трэба навучыцца дамаўляцца, умець саступаць адзін аднаму, недзе дараваць і абавязкова дзякаваць. А яшчэ часцей гаварыць чароўныя словы. Ты ветлівая маеш на ўвазе? А, ну, менавіта так. І чым спаборнічаць адзін з адным, лепш гуляць разам. Усё, я вырашыў. Буду героем-чэмпіёнам па добрых справах. А я па ветлівых словах. Малайцы, толькі памятайце, што пра гэта ніхто не павінен ведаць. Таму што сапраўдныя героі ніколі не выхваляюцца. Усё правільна. А цяпер, сябры мае, давайце ўсіх павіншуем са светлым святам перамогі і пажадаем усім міру. Віншуем! А вы, сябры, распытайцеся ў бацькоў, бабуль і дзядуль пра сваіх прабабуль і прадзядуль, якія былі на вайне. Ну а зараз давайце святочны мультфільм глядзець. Давайце. Ну а зараз усім маленькім героям час класціся спаць. Толькі спачатку трэба памыць тварыкі і зубкі пачысціць. І паспрабуйце быць самастойнымі. Зрабіце гэта самі. А потым можна пачынаць глядзець самыя цікавыя сны. Добрай ночы, сябры. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.